хлопчики. Тёма, а ты ўсё сядзіш? Ау, Тёмачка, ты мяне чуеш? Ачапіся! Не, ну вы бачылі, цэлы дзень спрабую яго ад камп'ютара адцягнуць. Пэўна, мульцікаў 100 за сёння прагледзеў. 110! Што? Кажу, 110-й толькі закончыў, вось! Ну і ну! А ты не нукай, будзеш яшчэ мной ганарыцца. Я, Янка, на рэкорд іду. У папярэдні раз толькі 99 паспеў за дзень праглядзець. А сёння пастараўся, і вось такі вынік. Тёма, а ты сёння нічога акрамя прагляду мульцікаў не рабіў? Не. І нават не ел? Ну чаму не ел? О, попкорн! 5 пачек цэлых, паўнюсенькі жывот. Ой-ой-ой-ой! Спадзяюся, сёння мульцікаў больш не будзеш глядзець? Буду, у мяне яшчэ час ёсць. Паспею некалькі новых серый паглядзець. Ой, Тёма, а давай лепш пагуляем. У жмуркі, напрыклад. Я буду лічыць. 1, 2, 3, 4, 5. Я іду ўжо шукаць. Не, Янка, не магу. Калі не хочаш са мной мульцікі глядзець, ой, дык і мне не перашкаджай. Ой, які паглядзець яшчэ. О, вось гэты. Нічога сабе! Добрый вечер усім! Феечка, прывітанне! Прывітанне, Яночка! А Тёма? А Тёма? Не турбаваць. А што гэта значыць? Просто Тёма наш на рэкорд ідзе. Рэкорд па хуткасці засынання? Ды не! На рэкорд па прагляду мульцікаў. Сёння ўжо звыш 100 асіліў. Колькі? Звыш 100? Так. Ніяк, феечка, я яго ад камп'ютара адарваць не змагла. А сон змог. Я не сплю, вы не думайте. Я мультик гляжу, а вы мне перашкаджаеце. Феечка, трэба нешта рабіць, толькі вось што? А я ведаю, што мы зараз у сон Тёмы перанясемся. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, у сон Тёмы нас аднясі. Слухаецца справа яноціка Тёмы, які абвінавачваецца ў тым, што за цэлы дзень ён нічога карыснага не зрабіў. Словы прадастаўляюцца боку абароны. Калі ласка. Паважаны суд. Так. Безумоўна, замест прагляду такой непамернай колькасці мульцікаў наш абвінавачаны зрабіў бы шмат карысных спраў. Але я спадзяюся, што ён набыў веды з мультфільмаў, якія глядзеў, а значыць, стаў разумнейшы. А мы правялі невялікі тэст па мультфільмах, які наш вінаваты глядзеў сёння. Дык вось, з 10 пытанняў ён змог адказаць толькі на одно. Не можа быць. О, яшчэ як можа, толькі уявіце. Вінні-Пух з Пятачком у Тёмы ішлі ў госці да бабулькі Удава. Просто у маёй галаве ўсё пераблыталася. Я не буду болей так рабіць. Я ўсё зразумеў. Тёма, супакойся. Я што, спаў? Так, спаў, бо стаміўся ад свайго рэкорда. Ой, як добра, што гэта быў толькі сон. Значыць, болей не будзеш такія рэкорды ставіць. Ой, не буду. А ведаеш, Тёма, калі б урач на цябе паглядзеў, то даў бы не вельмі добрае заключэнне. Якое? За сённяшні дзень у цябе пагоршыўся зрок на 6%. Ой, І павялічылася вага на 3 кілаграмы. Гэта, пэўна, з-за папкорну. Тёма сёння яго толькі і еў. Ой, а я не ведаў, што
калі столькі ля экрана сядзець, дык можна здароўю пашкодзіць. А колькі б ты спраў добрых зрабіў за сёння, калі б не глядзеў столькі мультфільмаў? Колькі? Дачытаў бы кнігу, гэта раз. Прыбраў бы ў сваім пакоі, два. Змайстраваў шпакоўню для птушак, тры. А ў колькі цікавых гульняў ты б з Яначкай згуляў А сёння? я прапанавала. Янка, прабач, што я цябе не слухаў, але мы з табой заўтра пагуляем. Ну а зараз дзяўчынкі і хлопчыкі чакаюць мультфільм. Мультфільм? Не, гэта без мяне. Я за сёння план па мульчиках перавыканаў. Вы не будзеце супраць, калі я да сябе пайду. Прыбяруся і спаць буду. Ну, безумоўна, ідзі і добра адпачні. Усім пакуль. А мы паглядзім мультфільм. Глядзім. А зараз, Яначка, і табе, і нашым маленькім гледачам час класціся спаць. Добра, чысцім зубкі, мыем тварыкі і лапкі, і ложачкі. Дабранач, мае маленькія, і цікавых усім сноў. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползая далекий. Сбегли зайки все в лесны, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, волшебняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, волшебняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, волшебняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай.